У Добруши ушанавалі лепшых жывёлаводаў Гомельскай вобласці. Мерапрыемства праходзіла ў рамках рэспубліканскай акцыі «Наш жывёлавод». На працягу некалькіх апошніх гадоў па ініцыятыве Рэспубліканскага прафсаюза работнікаў аграпрамысловага комплексу па ўсёй краіне вызначаюць лепшых заатэхнікаў, ветурачоў, аператараў машыннага даення і іншых прадстаўнікоў галіны. Мэта – падняць прэстыж прафесіі і стымуляваць работнікаў, у тым ліку і матэрыяльна. Ініцыятыву падтрымала Міністэрства сельскай гаспадаркі і харчавання. Жывёлагадоўля – залог харчовай бяспекі краіны і важная экспартная пазіцыя. Беларусь уваходзіць у лік буйнейшых пастаўшчыкоў малочных прадуктаў. Айчынная малочка прадстаўлена ў больш чым 50 краінах свету. Акцыю «Наш жывёлавод» можна назваць аналагам дажынак, падчас якіх ушаноўваюць хлебаробаў. Мы больше ўнімання ўдзялялі механізатарам. Мы і ў рэмі пасіўной, заатоўкі кармоў, уборкі каласавых. И осенью мы обязательно их чествовали, обязательно кормим на поле там где-то, значит, и так далее. Ну, то есть основное внимание было всегда у нас механизатором. Но животноводы как-то они были на втором месте, хотя это все неправильно. Животные всегда на первом месте, потому что у них круглогодично, значит, и от темна до темна они работают на ферме. Им внимание должно быть достойно. У Добрушы падзякі і ўзнагароды атрымалі больш як 70 лепшых прадстаўнікоў галіны, у тым ліку і ветэраны працы. Абласныя этапы акцыі «Наш жывёлавод» пройдуць ва ўсіх рэгіёнах краіны. У сакавіку ў Мінску ў Палацы прафсаюзаў адбудзецца рэспубліканскае мерапрыемства, дзе збяруцца лепшыя прадстаўнікі прафесіі з усёй краіны.